Вітаю всіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Нарэшце беларусы выпусцілі прадукт 21 стагоддзя. Лукашэнку ім ледзь не забіла. Мікалай Лукашенка прыняў кітайскае грамадзянства. Беларускі кітаец. А Лукашэнку старэйшаму кітайцы намякнулі на ягоны сыход. Лічбавыя двайнікі. Як адрозніць праўдзівага ад махлярскага, калі голас і выгляд ідэнтычныя? Распавядзём. А таксама раскажам, у якіх раёнах Беларусі праходзіць залатая жыла. Золата даражэе. Калі вы думалі, што вожык – гэта проста вожык, то не, ён сігналізуе нам пра небяспеку. Я мушу вам прызнацца. Навіны з будучыні мы задумалі як перадачу пра тэхналогіі ды інавацыі на захадзе. Але як мы не стараліся хваліць замежнае, яно меркне ў параўнанні з тым, што вырабляюцца Беларусі пад пільным вокам Лукашэнкі. НТЗ, флагман беларускага машынабудаўніцтва, нарэшце здзейсніў прарыў і выпусціў доўгачаканы, галоўны для краіны тавар – сякеру. Рэкламаваць гэты найдасканалейшы тапор варта толькі асоба нумар 1 у краіне. Сцэнар рэкламы такі ж незвычайны, як і сам тавар. Чтобы рубить дрова, надо на них посмотреть. Калі не атрымліваецца рубіць поглядам, вазьміце сякеру. Беларускі там. На гэтым рэклама сякеры плаўна перайшла ў рэкламу самога Лукашэнкі. Это я поручил давно сделать МТЗ. Один вариант сделано, негодный, был хуже, чем импортный. Поэтому мы сделали новый. Новый не значыць уласны. Потому что топоры оказались ворованные. Минским тракторным заводом была закуплена новая линейка из 6 типа размеров топоров всемирно известного финского бренда Fiskars. В авральном режиме была изготовлена небольшая опытная партия скопированных топоров Fiskars, но уже под названиями Беларус и Беларус Горизонт. На прэзентацыі сякеры памахаць не далі хіба што толькі сабаку. Звычайных людзей да Лукашэнкі не падпускаюць, таму рубіць давялося ўсім набліжаным да цела. Мисс белорусский, не мисс, будешь рубить все равно. Ноги шире. О, начинай. Теперь, доктор, спокойно, а то ты меня зарубишь. Одним ударом. На жаль, топор аказаўся не настолькі добры. Есть над чем работать. Давай эту. Тым больш, што сякеры для Лукашэнкі інструмент не толькі для колкі дрэваў, але і для кіравання краінаю. Ну, пока не рубанет президент топором кому-то по голове или голову не снесет, решения вопроса нет. Только сердце не послушно доктора. Цяпер Лукашенка Менскаму трактарнаму заводу загадаў зрабіць яшчэ адзін высокатэхналагічны інструмент. Что мы не можем сделать пилы там, дружба пила, гнилушка и прочее, это позор. А тое, што мы басейн не можам пабудаваць, ганьба ці норма. Добра, што ёсць добрыя кітайцы, якія могуць усё. Мы вам дарим солидный подарок. З нагоды свята кастрычніцкай рэвалюцыі у лістападзе Лукашенко урачыста адкрыў басейн. Традиционно к празднику мы сами делаем себе подарки. Ён падарыў нам басейн, насамрэч падораны беларускаму народу кітайцамі. Кошт падарунку $285 мільёнаў. Гэты праект – частка стратэгіі Кітаю ў распаўсюдзе свайго ўплыву праз так званую стадыённую дыпламатыю. Наўзамен Кітай атрымаў магчымасць рэалізоўваць у Беларусі свае праекты, напрыклад, будаваць заводы не надта экалагічныя. А яшчэ Лукашенко разлічыўся з Кітаем тым, што даў магчымасць іх журналістам на чэмпіянаце па колке дров заняць не апошняе месца. В прошлом году мы заняли 32 место. В этом году вы придете вы. Да.
Ну і галоўнае, сына свайго малодшенькага любімага кітайцам зрабіў. Правда, белорусский китаец помог вам немножко, но ничего. Ды што сына, сам стаў родным братам адначасова і расійцам, і зімбабвійцам, Смотря на вас, я вижу вас своего молодого брата. і кітайцам. Приехали моему брату Сибинке. А ўсё ж кітайцы народ дальнабачны. Басейн для беларусаў у правільных колерах зрабіў. Што Лукашенка з ягоным чырвона-зялёным. Фігура часовая, быў і не будзе. А беларусы і нашыя нацыянальныя колеры застануцца. Жыхары і госці беларускай сталіцы спадзяваліся, што чырвоныя стужкі перарэжуць і на новых станцыях метро. Але не. Іх адкрыццё ўсё яшчэ ў будучыні. Схема лініі ў метро мае павялічыцца на 3 станцыі, а значыць з'явіцца абноўленая схема метрапалітэну. Мінскае метро маладое, яму ўсяго 40 гадоў. Першым жа ў свеце запрацаваў лонданскі метрапалітэн 160 гадоў таму. Менавіта распрацаваныя брытанскімі дызайнерамі мапы метрапалітэну сталі прыкладам для транспартных схемаў ва ўсім свеце. На нядаўна адкрытай у Лондоне адмысловай выставе можна пабачыць мапу, створаную Гэри Бекам у 1933 годзе, якая стала сапраўдным прарывам, ператварыўшы заблытаную сетку лініяў у простыя маршруты. Ягоная канцэпцыя была ў тым, што для пасажыра не мае значэння, дзе менавіта ён перабывае над зямлёй. Галоўнае, з якой станцыі пачаць і куды прыехаць. Схематычная мапа дапамагала ў гэтым лепш, чым геаграфічная. Выставачная экспазіцыя ёсць і ў менскім метро, але проста так туды не трапіць. Трэба сабраць групу і дамовіцца загадзя. Затое на 3-й лініі метро можна паглядзець на навёдкі вагончыкі расійскай вытворчасці. Чакаецца, што да навагодніх святаў прыбудзе яшчэ некалькі такіх цягнікоў. Лукашенко абяцае зрабіць таксама наземнае метро, а яшчэ хуткасную магістраль з Масквы праз Беларусь на захад і добрыя дарогі ў малых мясцовасцях. Абяцанні хоць і бетонныя, але, на жаль, як пакрыццё для дарог выкарыстаныя быць не могуць. Там, где только возможно и невозможно, мы должны строить дороги с бетонным покрытием. Бетон есть бетон. А ці толькі з традыцыйнага бетону мусяць быць добрыя дарогі. Найбуйнейшы пасажырскі аэрапорт Нямецчыны, франкфуртскі, распачаў тэставанне экалагічнага біябітуму, зробленага са шкарлупінаў кешью. Яго выкарыстоўваюць не для ходнікаў, а для стварэння ўстойлівага пакрыцця ўзлётных палосаў. Паводле распрацоўнікаў, іхны біябітум у 10 разоў даўгавечнейшы. Мы чакаем значна вышэйшай якасці гэтага арганічнага бітуму, бо цяпер мы больш не залежым ад хісткай якасці бітуму, што вырабляецца з сырой нафты. Каб параўнаць трываласць новага пакрыцця з традыцыйным асфальтам, у аэрапорце пакрываюць адзін бок 200-метровай дарогі біяасфальтам, а другі бок звычайным асфальтам. Рух будзе ісці ў абодвух напрамках, і такім чынам можна будзе атрымаць дакладнае параўнанне гэтых дзвюх паверхняў. У нас з вами таксама рух ідзе ў абодвух напрамках. Я расказваю пра навінкі і цікавінкі, а вы адказваеце лайкамі. Калі можаце, то абавязкова пастаўце падабайку зараз. А я падзялюся каштоўнай інфармацыяй. У нетрах Беларусі ёсць сапраўднае золата. Залатая жыла месціцца ў Стаўбцоўскім, Капыльскім і Карэліцкім раёнах. Што праўда, залацінкі маленькія і хаваюцца занадта глыбока. Больш пашанцавала жыхарам афрыканскай Ганы, дзе велізарныя залежы золата. Але, як кажуць, дзе золата, там і зло. Я таксама мушу заняцца гэтым і нешта атрымаць. Здабыча адбываецца ў цяжкіх умовах і амаль без прафесійнага абсталявання. Для аддзялення золата выкарыстоўваюцца хімічныя рэчывы, як ртуць, што забруджвае глебу і рэкі, атручваючы мясцовае насельніцтва. У краіне забруджаны ўжо 65% крыніцаў вады. Мы не хочам хварэць, не хочам хадзіць у шпіталь на дыяліз, не хочам праблемаў з ныркамі. Мы хочам доўга жыць і атрымліваць асалоду ад жыцця. Сёлета цэны на золата ў свеце выраслі на 20%. Попыт на каштоўны метал падагравае дзейнасць арганізаванай злачыннасці, з якой улады краіны пакуль справіцца не ў стане. Звычайны вожык трапіў у міжнародную чырвоную кнігу, бо за апошнія 10 гадоў папуляцыя вожыкаў у свеце скарацілася на траціну. На шчасце, ёсць людзі і цэлыя установы, якія дбаюць пра гэтых калючых жывёлінак.
Непадалёк ад Парыжу Сара Сталь заснавала прытулак, дзе штотыдзень ратуюць дзясяткі вожыкаў. 15 гадоў таму Сара знайшла ў сваім садзе хворае важанятка, і з таго часу дапамога гэтым лясным жывёлінам зрабілася справай ейнага жыцця. Калі папулярызацыя вожыкаў у пэўным асяроддзі не ў парадку, гэта значыць, што і само асяроддзе не ў парадку. Можа, зашмат пестыцыдаў або недастатковая колькасць інсектаў. Калі кузурак паменшала, на тое ёсць прычыны. Такім чынам, вожыкі становяцца сігналізатарамі. Мы можам не адразу заўважыць, што зрабілася менш інсектаў, але абавязкова ўбачым, што зрабілася менш вожыкаў. Галоўныя пагрозы для вожыкаў змена клімату і чалавечая дзейнасць. Занадта цёплая зіма можа прывесці да таго, што вожыкі пачнуць размнажацца, але рэзкае пахаладанне можа загубіць іх патомства. Пестыцыды знішчаюць кузурак, асноўную ежу вожыкаў. Што мы можам зрабіць для падтрымання гэтых калючак? Напрыклад, увосень пакідаць апалае лісце на зямлі. Пад ім вожыкі знаходзяць ежу, дробных інсектаў і лічынкі. Акрамя таго, апалае лісце – гэта асноўны матэрыял для будаўніцтва цёплага і бяспечнага зімовішча. Яны адказваюць на нашыя пытанні, падтрымліваюць нас тэхнічна, дапамагаюць зрабіць замову, але ўсё адно размаўляць з чат-ботамі ніхто не любіць. Хоць галасавы інтэрфейс у іх, так бы мовіць, чалавечы, але ўсё ж гэта не тое. Цяпер жа віртуальныя памочнікі будуць такія, што і паглядзець, і паразмаўляць прыемна. Вугорская кампанія Антава, якая спецыялізуецца на праграмным забеспячэнні, прэзентавала памочніка Тымі AI. Гэта лічбавы двайнік рэальнай працаўніцы, аналітыка кампаніі Тымі Гараі. Вонкава і паводле ведаў Тымі AI практычна не адрозніваецца ад свайго арыгінала. Вітаю, я Тымі AI. Я валодаю ведамі, якія кампанія Avanto набыла за апошнія 10 гадоў. Я буду даступная цэлыя сотні. І, уласна, гэтаму найбольш радая рэальная Тымі. Я не магу быць усюды адначасова, а мы працуем з глобальнымі кампаніямі па ўсім свеце. Часам даводзіцца праводзіць сустрэчы ў Азіі а 4 ці 5 раніцы, а затым да позняга вечара з ЗША. А цяпер ёсць хтосьці, хто можа зняць з мяне частку гэтай нагрузкі, палегчыць маю працу. Для стварэння аватара выкарыстоўвалі складаную тэхналогію з удзелам дзясяткаў камераў, што дазволіла перадаць усе асаблівасці мімікі і голасу Тымі. Змаглі зрабіць двайніка ў добрых мэтах, значыць, будзе такі ж і з кепскімі намерамі. Махляры навучыліся з дапамогай штучнага інтэлекту падрабляць голас і твар чалавека. Нават вашага сваяка ці вас самых. Цяжка, але адрозніць можна. Падробка заўсёды хоча толькі аднаго – грошай. Будзьце асцярожныя. І акуратна дайшоў час развітвацца. Побачымся ў недалёкай будучыні. З вамі была Вольга Старасціна. Усяго вам самага добрага.